Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне зовут Даша, і сёння мы з вами пагаварым пра дызайн у горадзе. Ведаеце, у мяне ад часу да часу бываюць такія станы, калі я гляжу на нешта і разумею, што штосьці тут не тое, а патлумачыць не магу. Ці то таму, што мне не хапае прафесійнай тэрміналогіі, ці таму, што мне не хапае адмысловых ведаў. Вось, напрыклад, калі я знаходжуся ў Гродні, у раёне аўтавакзала, дзе як бы на кожным будынку па 100-500 яркіх вывесак, то мне гэта неяк не вельмі падабаецца. А калі я ў нейкім гістарычным цэнтры, так быццам бы мне ў вочы нічога не кідаецца, і мне нармальна. Аднойчы, калі мы шпацыравалі з маёй сяброўкай-дызайнеркай, яна мне патлумачыла, што праблема гэта дызайнерская. З яе аповеда я, шчыра кажучы, зразумела не ўсё, але запомніла, што ёсць такі панятак дызайн-код. Ведаеце, код не ў сэнсе шыфр, а ў сэнсе код як кодэкс. І вось гэты кодэкс тлумачыць, якім павінны быць усякія візуальныя штучкі ў горадзе. А ёсць яшчэ панятак брэнд горада. Гэта быццам бы таксама нешта пра нейкі адзіны вобраз, але як бы і не зусім пра дызайн, карацей. Каб дакладна разабрацца з усім гэтым, я запрасіла ўжо знаёмага вам па першаму выпуску спадара Віталія Богдзеля, гродзенскага урбаніста і дызайнера. Ён і дапаможа нам, мне, разабрацца, што ж такое гэты ваш дызайн, коды, брэнды і якімі яны мусяць быць ва ўтульным горадзе. Толькі павінна папярэдзіць, што падчас запісу спадар Віталій быў за горадам, таму вы зможаце пачуць на фоне гук скрыпучага камення пад нагамі, спевы птушак, бурчанне трактара і брэх сабак. Мне падаецца, атрымалася вельмі атмасферна, прыемнага праслухоўвання. Спадар Віталій, патлумачце нам, калі ласка, што такое гэты дизайн-код увогуле? Добрый день всем. Вопрос такой, на самом деле, очень объемный, очень широкий. Изначально это какая-то структура, свод правил, которым подчиняются абсолютно каждый. Атрымліваецца, я больш-менш правільна разумела, што такое дызайн-код. Гэта сапраўды сукупнасць правіл, як павінны выглядаць усякія афішкі, вывескі, мапы, указальнікі. Але як зараз абстаяць з гэтым справы ў Гродно? В данном случае у нас не соблюдается ничего, у нас ничего не создано для этого. И самое малое, что можно было бы создать, ввести, это хотя бы минимально решить проблему с вывесками, чтобы они были единообразны, чтобы они имели свой цвет фона, цвет шрифта, размер шрифта и прочие мелочи. Так у нас уже реализовано в Минске, в Новой Боровой. Там уже ввели черно-белую цветовую гамму. И вот если посмотреть, можно просто пройтись там по улицам, можно увидеть, что у всех вывески, они на черном фоне белыми буквами. Даже у таких компаний, как Wildberries, которые везде, где могут, они везде ляпают свои разноцветные вывески. Чем больше, тем лучше. Чем ярче цвета, тем тоже лучше. Но там их заставили все-таки подстроиться под общий стиль. Але ж, наколькі я разумею, дизайн-код гэта не толькі шыльды. Нет, далеко не только вывески. Вывески – это просто малая часть, с которой можно начать. Дизайн-код, он может включать в себя такие вещи, как и навигацию, и те же вывески. Ну, в общем, все то, где передается какая-либо информация. Это и какие-то городские маршруты, которые в городе показываются, особенно в центре у нас. Тоже есть карты, где указаны различные заведения, ну, туристические. Это и расписание городское, тоже чтобы оно было единообразное, понятное, красивое везде. Поэтому везде любой, говорю, элемент, где передается, отображается хоть какая-то информация, неважно, это название, это какие-то числовые значения, там везде должен применяться дизайн-код. То бок і вывескі рэстаранаў, і расклад транспарту, і указальнікі. Яны павінны быць у нейкім адзіным стылі у кожным горадзе, так? Не обязательно в каждом городе. Допустим, даже в рамках одного города дизайн-код может отличаться просто потому, что бывает просто разного типа застройка, допустим, как в центре. Обычно она историческая. И понятное дело, что там не подойдет что-то современное.
там нужно думать о том, как поддерживать атмосферу. И поэтому там может быть свой дизайн-код, а уже по районам где-то дальше тоже может быть тоже специфический свой дизайн-код. Поэтому он может отличаться как в районах, так в городах. Но самое главное, чтобы эти правила вообще были. Скажите, а навошта яны ўвогуле патрэбныя? Ну чым дрэнна? Усіх свае рознакаляровыя вывески, ўсё так весело. Недавний пример, с которым я столкнулся. У нас в Гродно, возле автовокзала, есть небольшой торговый центр, и там прям с вывесками полный хаос. Что снаружи, что внутри, непонятная навигация абсолютно, что там, где, как вообще что-либо найти, это невозможно. Вот просто человек, когда даже смотрит на вот это яркое, пестрое месиво из всех вот этих вывесок, которые хотят себя максимально выделить, человек просто теряется. И он просто перестает воспринимать вот это все, большое количество информации неструктуризированной, как вообще что-то понятное. Вот. И был такой случай, когда я заходил в торговый центр, где есть такой вот хаос, и там был маленький мальчик, который не мог найти нужный кабинет. Если вот прям разбираться, найти можно. Но мальчик просто из-за того, что он думал логически, потому что где-то вывески были, где-то не были, где-то номера кабинетов были, где-то их не было. Поэтому мальчик, он знал номер кабинета, и он не мог его просто найти, потому что просто на двери его не было. На других дверях было, на нужной ему двери не было. И он попросил помощи, помочь ему найти нужный кабинет. И вот такие вот моменты, это, ну, как бы мелочи, но таких проблем могло бы не возникнуть, если бы просто были единые стандарты. Тогда люди, они бы просто намного быстрее находили для себя нужную информацию. То есть тут даже дело не в красоте. А скажите, калі ласка, вось гэтыя мапы на прыпынках, якія показваюць маршруты гарадскога транспарту. Я ў якіх толькі гарадах не была, вось я кожны раз падаходжу да гэтай мапы, я нічога не разумею. І самае галоўнае, я не разумею, дзе я зараз знаходжуся, у якім пункце гораду. Скажите, это таксама проблема дизайн-коду? Не то чтобы дизайн-кода, это, скорее всего, изначально дизайна карты. Возможно, просто сделали неверный подход. Когда они хотят делать карты в больших размерах и стараются делать их поменьше, чтобы сэкономить на бумаге, сэкономить на расклейке и прочем. Хотя, наоборот, когда мы берем именно масштабы города, там очень важна детализированность. Чтобы действительно показать, где находимся именно мы, это должно выглядеть очень явно. И показать все главные маршруты, тоже куда мы можем отправиться с каждой остановки. Пока что у нас до этого не дошли, и сами люди, возможно, они не осознают именно в этом потребность. Сейчас эту потребность у молодых ребят покрывает, допустим, Яндекс.Карты. Яндекс или Google карты, в которых можно открыть нормальную карту, ее можно приблизить, посмотреть детали, посмотреть название улицы. Там это сделать намного проще, чем в офлайн-картах. Но опять же проще, потому что вот эти офлайн-карты, они сделаны некачественным образом. Окей, з мапамі больш-менш зразумела, давайте вернемся да пытання вывесак, якія мы ўжо ўзгадалі. На кожнай установе павінна быць вывеска адмысловага дызайну, але як гэта можна рэгуляваць на ўзроўні гораду? То бок мы прыходзім у кожную кавярню і кажам: добрый дзень, шаноўнае гаспадарства, мы з адміністрацыі гораду, вы павінны за свае грошы замяніць вывеску. Калі вы гэтага не зробіце, мы вас аштрафуем. Гэта так павінна працаваць, ці як гэта можна рабіць? Знаете, вот сейчас такое тоже есть. Сейчас я очень много слышал историй, когда можно принести свою вывеску главному архитектору города, он согласовывает ее. И слышал такие истории, когда просто не согласовывает, потому что не понравился дизайн. Именно визуальный дизайн не понравился главному архитектору, и он может посчитать, что, допустим, ваш логотип не соответствует вашему заведению. Я не знаю, почему, откуда это берется, как бы такие фантазии, почему они хотят решать за людей за логотипы. То есть они могут это все не согласовать. Если вы сделаете так, как они не согласовали, вам дадут штраф. То есть, по сути, система, она уже работает. Просто ее нужно перестроить, пересмотреть именно вот эти вещи, по которым должны оцениваться сами вывески. Не должно быть такого, что архитектор скажет, нравится ему или не нравится логотип. На его мнение должно быть, всем абсолютно все равно. Он должен только объяснить критерии, рассказать, дать полностью все характеристики того, какой вывеска должна быть. По цветам, по шрифтам, по размерам.
Все, уже бизнес, он должен подстраиваться под все эти критерии. Вот. А по сути система, она и так уже работает. Ничего нового изобретать не нужно. Ну, зразумела, глядзіце, наконт вывесак яшчэ я ўсё па сваёй звычцы параўноўваю з Вільняй і з Літвой суцэльна. Дык вось, у Вільні ўвогуле не прынята вешаць 100-500 нейкіх афішак, вывесак і ўсяго астатняга. І мне нават падаецца, гэта такая культурная рыса мясцовая. Калі пераязджаеш, напрыклад, у Польшчу, там усе сцены завешаны суцэльна нейкімі каляровымі баннерамі і ўсім норм. Калі прыязджаеш пасля гэтага ў Беларусь, здаецца, што Беларусь у гэтым сэнсе знаходзіцца недзе пасяродка між Польшчай і Літвой, то бок усё ж такі ёсць гэтыя ляпаватыя баннеры, але ўсё ж такі іх не столькі, колькі ў Польшчы. Дык вось, у мяне пытанне. Можа быць, гэта ўвогуле нейкая сацыякультурная наша рыса, можа быць, гэта ўвогуле нельга змяніць, таму што, ну, такія мы люди просто. Я думаю, здесь, скорее всего, дело немножко в другом. Всегда реклама работает так, что на ней кто-то может заработать. И точно так же у города. Если есть возможность заработать, то почему бы этой возможностью не воспользоваться? Но, к сожалению, у нас не думают немножко о другом. Есть такое понятие, как бренд. І зноў нейкае слово, якое я чула ад сваёй сяброўкі-дызайнеркі, але не вельмі зразумела ягонае значэнне. Узброеная гуглам, я даведалася вось аб чым. Бренд – гэта ўжо не столькі пра знешнія прыкметы, колькі пра недатыкальны панятак. Хутчэй за ўсё, бренд можна вызначыць як сукупнасць нейкіх вобразаў, асацыяцый і эмоцый, які ў нас выклікае нейкі прадукт. Ці нейкі горад, напрыклад. Глядзіце, возьмем, напрыклад, прадукт Кока-Колу. Якія асацыяцыі яна ў вас выклікае? Напэўна, радасць, лета, прыгоды, вандроўкі, сябры, маладосць. А яшчэ можа быць святы, Новы год, Санта-Клаус, сямейная вячэра. А зараз падумайце, як проста чорны газаваны салодкі напой можа асацыявацца з усім гэтым. Вы ж можаце піць яго і на свята, і ў любы іншы дзень, і ўлетку, і ў восень, і з сябрамі, і з сям'ёй, і ў самоце, і з ворагамі. Або можаце выбраць нейкі іншы напой для ўсіх гэтых нагод. Усё-таки хочу. Не хочеш. Хочу. Не хочеш. Пій Пепсі. Збяры 15 зорак на накрыўках і атрымай суперфутболку пераможцы імперыі зла. У вас увогуле можа быць не радасць і маладосць, а дрэнны настрой, дэпрэсія і дождж за вакном. Дык адкуль у нас узніклі ўсе гэтыя файныя асацыяцыі? А адтуль, што кампанія Coca-Cola класна працуе над сваім брэндам. Дзякуючы тым рэкламным ролікам з песняй «Адчуй гэта лета па-свойму» на Ві-бэнд, Так проста гэта, сэрца адкрыць свету. або таму з Санта-Клаусам, грузавіком і песняй «Wonderful Dream», у нас і ўзнікаюць усе гэтыя асацыяцыі эмоцый. Дык вось, з брэндам горада амаль усё тое ж самае. Асацыяцыі ў наведвальнікаў так ці інакш будуць узнікаць. Але ў нашай уладзе паўплываць, якія менавіта у турыстаў узнікнуць асацыяцыі. І ці будуць яны ў людзей у галавах яшчэ да таго, як тыя ўпершыню патрапіць да нас у горад. Глядзіце, я, напрыклад, ні разу не была ў Парыжы. Але, напэўна, ведаю, што гэта рамантычны горад закаханых. А Нью-Йорк, дзе я таксама не была, гэта хуткасны сучасны горад занятых паспяховых людзей. Адкуль я гэта ведаю? Дзякуючы брэнду горада. Ён падтрымліваецца праз фільмы, прома-ролікі і хаця б прасвядома праз тых нашых сяброў, хто ўсё ж такі наведаў тыя слаўныя гарады і фоткаюць знакамітыя віды. То ж, канешне, Эйфелеву вежу ці хмарачос у Інстаграм выставіць файнае рашэнне, а той брудны шэры панельны раён, дзе схаваўся ваш танны хостел, гэта не, гэтага мы рабіць не будзем. Менавіта брэнд, які сфармаваўся наўмысна ці ненаўмысна, прыцягвае турыстаў. Дарэчы, Гродна адзін з нешматлікіх беларускіх гарадоў, які ўжо мае свой моцны брэнд. Каралеўскі горад, еўрапейскі горад, старажытны горад, заходні горад і ўсё астатняе.
Такім не могуць пахваліцца ніякія Брэсты, ніякія Магілёвы, да прабачаць мяне жыхары гэтых гарадоў. Пра гродзенскі брэнд і тое, як і навошта яго яшчэ можна ўзмацніць, мы з Віталём яшчэ пагаворым далей. Есть такое понятие, как бренд города. Это очень влияет на именно туристическую посещаемость. Всем, понятно, нравится посещать европейские города, которые красивые, там красивые центры, красивая архитектура, но там никто никогда не увидит как раз-таки всех вот этих ляпистых баннеров на улицах, на окнах, полностью заклеенных, как у нас сейчас тоже любят. Там этого нету, там это все запрещается специально, чтобы делать упор на архитектуру, показать ее, чтобы человек, уходя оттуда, у него в голове оставались образы архитектуры, чтобы он ее запомнил и помнил именно с положительной точки зрения. У нас же об этом не думают, у нас думают, как заработать денег. А туристы, приезжая в наши города, они, по сути, особенного чего-то не увидят. И как раз-таки вот загружая все вот этими баннерами, вот эта вот память об архитектуре, она становится все беднее и беднее. И люди, уезжая от нас, у них нету такого ощущения, что нужно еще вернуться, что, возможно, что-то не досмотрели, что нужно больше в деталях рассмотреть. Они просто поймут, что, ну, что-то видели, какие-то здания, ну, там реклама была, ну, она отвлекла, и все. И все образы, они размоются. Вот именно вот эта туристическая часть, на ней можно очень тоже хорошо заработать. Вось вы кажаце, не запомняць, як выглядалі будынкі, затое запомніць кароткі нумар, па якім можна замовіць піцу, калі вы ў Гродна. Пытанне такое, зноў жа, наконт брэнду горада. Я чула, што ў некаторых еўрапейскіх гарадах нават там лавачкі і сметніцы аднолькавыя ў адным стылі зробленыя. Ці так гэта? І насамрэч, ці ёсць у гэтым нейкая карысць для горада? Да, это все верно. Опять же, это выполняет две цели сразу же. Первая цель – это когда у нас единый облик, единый дизайн-код во всем городе. Мы, приезжая в город, мы можем понять, в каком мы находимся, и у нас, опять же, в голове что-то останется. Мы будем понимать, что вот там мы видели такие лавочки, там мы видели какие-то вот такие мелкие вещи. Это могут быть и фонари, и заборы, все что угодно. Другая цель – это может быть экономическая. Куда удобнее заказывать всегда у одного и того же поставщика какие-то изделия, либо части для замены. Когда постоянно у одного и того же заказываешь большими партиями, это выходит дешевле, это в любом случае будет экономичнее. Вот другое дело, когда у тебя поставщики каждый месяц новые, постоянно могут возникать непредвиденные проблемы, чего-то не хватает, ну и прочее. Слухайце, а я і не думала з такого пункту гледжання. То бок, напрыклад, калі нейкія хуліганы адламалі дошку ад той лаўкі, то нам не трэба ламаць галаву, дзе знайсці тую дошку, мы просто звяртаемся до нашага пастаўшчыка і кажам, ну вось такая справа, дай нам твою стандартную дошку. Да, именно поэтому тоже нужно смотреть на сами конструкции, чтобы они были легко заменяемыми. Потому что бывают такие изделия, когда сломаешь какую-то часть и нужно менять все. Это тоже для города плохо. Это, опять же, ломать могут очень много людей. И чтобы поддерживать красивый вид, лучше как раз-таки иметь возможность заменять деталями. Вот раньше в Советском Союзе были модные, очень классные такие лавочки. Они со спинкой, такие глубокие, и состояли просто из деревяшек. И было видно, как и с ними легко работать. Кто-то поломал одну деревяшку, ничего страшного, через неделю поменяли эту деревяшку. Закрасили лавочку, все, выглядит как новенькая. А скажите, вось, дарэчы, колеры, у якія маюць фарбавацца ўсе гэтыя і лавачкі, і плоты, і сметніцы, яны таксама павінны неяк узгадняцца і быць у адным нейкім стылі? Конечно, да. Так же, как и с вывесками, все правила должны работать, переноситься и на все другие предметы. Чем единообразнее мы сделаем, тем лучше. То есть у нас в голове будет просто уже сразу же маркеры. Мы будем видеть какой-то цвет, значит, это какой-то элемент. И мозгу будет легче воспринимать все объекты на улице. Ну и с экономической точки зрения тоже это все проще. Но опять же, делать все единообразное в целом городе, может быть, не стоит, может, это будет уже немножко скучновато, но если будет порайонно как-то разделяться, вот это будет очень хорошо. Ой, вось заробіць у нас лідская фарба. Слухайце, а вось як вам здаецца, які бы колер, напрыклад, падышоў там да лавачак у цэнтры, на Дзевятоўцы, у Вішнёўцы, у Альшанцы, можа, у вас ёсць нейкія ідэі на гэты колер? У меня, честно, идей нет. Это нужно прорабатывать, нужно смотреть в целом на архитектуру, какая там есть, в какие цвета выкрашены здания.
и смотреть что-то среднее, что подойдет под все сразу же. Потому что так вот однозначно сказать очень сложно. Ну, это дизайнерская работа. Она как бы не делается вот так вот, что сказал, и какой-то идеальный цвет, и он подойдет под все сразу. А памятаеце, у нас некалькі год таму была гісторыя, калі распрацоўвалі, вось я не памятаю, не то герб, не то таксама дызайн-код, не то ўсё разам. Памятаеце такі момант у нашай гісторыі? Да, я помню, и у меня еще есть 2 видео, где мы разбирали и с дизайнерами, и с представителем горосполкома всю вот эту ситуацию, как это все происходило. Сітуацыя была такая. Гродненскі гарвыканкам вырашыў распрацаваць турыстычны бренд Гродна. Для гэтага яны абвесцілі конкурс, і ўсе жадаючыя дызайнеры маглі намаляваць свой варыянт лагатыпу і прапанаваць слоган. Як мы з вами ўжо разабраліся, бренд гэта не зусім пра лагатып і слоган, а хутчэй зусім не пра гэта. Сярод усіх удзельнікаў гродзенцы праз галасаванне абралі самых, на іх густ, класных, і потым ужо камісія абірала сярод гэтых кандыдатаў найлепшы варыянт лагатыпу і слогану, і потым на падставе гэтага распрацоўваўся суцэльны брэндбук. Брэндбук — гэта такая кніжка, дзе запісаныя ўсе візуальныя элементы бренда і як яны павінны выкарыстоўвацца ў розных сітуацыях. Напрыклад, як мадыфікуецца лагатып, калі вы яго месціце на кубках, ці на плакатах, ці на шыльдах, ці на цішотках, ці яшчэ недзе. Якія колеры можна выкарыстоўваць, калі немагчыма выкарыстаць асноўныя заяўленыя колеры. І так далей. Як на мой густ, па-першае, якой бы я не была дэмакраткай, я не думаю, што такую утылітарную рэч, як выбар лагатыпу, трэба ад пачатку аддаваць на суд гродзенцаў. Нам, як абывальнікам, можа здавацца вельмі прыгожай нейкі шматкаляровы з 1000 дэталек аленік, які ляціць у космасе. Але як усю гэтую шматкаляровую выкшталцоную постаць размесціць на маленькіх кубках, блакнотах і турыстычных даведніках, не вельмі зразумела. Таму, як на мой густ, ад пачатку экспертная камісія лепей бы абірала тыя варыянты лагатыпу, якія можна было б выкарыстоўваць утылітарна, а потым бы ўжо гродзенцы менавіта галасавалі за той варыянт, які найбольш адпавядае іхняму густу. Гэта была толькі першая праблема. Яшчэ адна праблема, што, памятаеце, я сказала, не то дызайн-код, не то лагатып, не то... Карацей, насамрэч, было такое адчуванне, што адміністрацыя і дызайнеры потым не вельмі разумеюць, што яны распрацоўваюць. Таму што, як я ўжо сказала, трэба было прапанаваць лагатып і слоган, а на падставе гэтага потым бы распрацоўваўся брэндбук. Гэта трохі дзіўна, асабліва з улікам таго, што мы з вами ўжо узгадалі, што такое брэнд і што гэта зусім не пра картинку и слог. Там немножко сложно было от того, что те люди, которые организовывали, ну, в частности, горосполком, они не совсем понимали, что такое бренд города, потому что разрабатывали именно бренд, не дизайн-код. Именно из-за этого было очень много проблем и непониманий именно и от участников, и от жюри. Потому что я пытался, допустим, с членами жюри поговорить, те, которые оценивали, и те, с кем я говорил, они оценивали довольно странно. Это было просто на уровне нравится или не нравится. Не думали о том, как это вписывается в среду, как оно будет использоваться в дальнейшем, как оно будет в разных условиях использоваться. К сожалению, этого не продумывали. Вот. Но тот вариант, который победил, ребята из Бреста проработали достаточно хорошо. Многим у нас не зашел логотип. Вот как раз-таки все у нас и рассматривали бренд нашего города с точки зрения логотипа. Никто не смотрел ничего остального. Хотя ребята там подготовили тоже и для навигации, и разные начертания, и свой шрифт они тоже подбирали под все. Кучу вещей на самом деле делали. Ну, даже близко никто этого не оценивал. Все смотрели только на логотип, на какую-то маленькую картинку. Вот было 2 крепкие работы. Это, опять же, Брест. Был еще гродненский парень Андрей Титяк, который тоже делал очень хороший брендинг. Он тоже делал сразу же для широкого применения. Но он остался не понят от жюри, к сожалению.
А скажите, калі ласка, усе гэтыя распрацоўкі тых брэсцкіх хлопцаў, як то шрифты, логотип и так далее, яны ўвогуле зараз выкарыстоўваюцца недзе? Ну, я вижу их только на баннерах, на остановках, и все. Больше я нигде их не вижу. Все это использование как-то прекратилось. Тоже, опять же, горсполком. Они заказывали это. Я так понимаю, они просто не знают, как сейчас это все дальше использовать. Они получили логотип, там есть цветовой паттерн. Дальше они не понимают, что с этим делать, куда его использовать, зачем это вообще нужно. Ну, на этом все и закончилось, к сожалению. Только на логотип. Увогуле логотип вы як можете оценить? Ну, сложно оценивать логотип конкретно. Опять же, исходя из двух работ. Если брать брестскую работу, там ребята, ну, мне кажется, немножко слабовато сделали. Они сами мне говорили, что они могли сделать еще интереснее. Но, к сожалению, тоже у них было мало времени. Тем более они из Бреста приезжали, делали большую презентацию, не думали о многом. На разработку логотипа нужно достаточно большое количество времени, чтобы сделать его хорошо. У них была очень интересная идея связать логотип с егермейстером. Потому что как раз на егермейстере там нарисован именно тот же олень Губерта, который и является логотипом Гродно. Там можно было подумать что-то интересное, что-то выдумать, какие-то коллаборации интересные, но, к сожалению, до этого не дошли. Появилась по итогу просто альтернативная версия герба Гродно. В то же время, как у Андрея Титикака, его работа мне зашла больше, потому что он больше делал упор на то, что у нас королевский город. И у него сам логотип – это подмигивающий король. Он очень интересный, забавный, привлекательный. Несет в себе тоже всю историческую часть города Гродно. У него даже там в логотипе зашиты некоторые отсылки на здание Гродно. Он, я думаю, был бы поинтереснее. А я правильно зразумела, што ягермейстер гэта той вядомы алкагольны напой? Да, да. Гэта я сабе уяўляю, калі суцэльны горад турыстычны вас рэкламуе просто самим своим бренд-дизайном. Так вот, да, это можно было бы сделать, тоже об этом мне ребята говорили, но им не хватило времени. Непонятно тоже, на самом деле, как бы на это отреагировал горсполком, администрация, потому что у нас, возможно, не принято как-то рекламировать так вот в открытый алкоголь, но это возможность рассказать о Гродно во всем мире. Вось бачыце, насамрэч такая палка о двух концах, плюс яшчэ і ліскае піва пакрыўдзілася, што канкурэнты рэкламуюць. А вось, напрыклад, калі мы кажам, што ў Гродна няма элементаў дызайну, нам могуць адказаць дасведчаныя людзі. А як жа? А нашыя гэтыя сметніцы са шляпамі, вось гэтай сметніцы на ножках, якія здымаюць шляпу быццам бы. Гэта вам што, не частка дызайну, гэта не турыстычны аб'ект? По сути, это могло быть дизайн-кодом, конечно, если бы его вели повсеместно. И если бы сделали работу хорошего качества. Потому как именно само изделие из материалов, оно некачественное, уже везде они разваливаются, везде их уже, по-моему, заменили даже. Второе, это визуально они людям тоже не понравились. Но, на мой взгляд, они тоже, слабоваты. Думаю, можно было сделать поинтереснее. И из этого, если бы просто раскручивали эту тему, возможно, к какому-то варианту пришли бы. Но у нас немножко не умеют работать итерациями. Это применяется в создании какого-то продукта, дизайна, когда делаешь сначала одну черновую версию, потом ты ее тестируешь. Если что-то не нравится, ты ее пытаешься дорабатывать. И у нас, к сожалению, просто получив негативные отзывы, просто от этой идеи отказались. И развивать перестали. Хотя могли бы попробовать, возможно, это привело бы к чему-то действительно интересному. Шкада, насамрэч. Шмат хто пісаў у інтэрнэце, што гэта такі агратрэшовы элемент культуры, але, па-першае, я вельмі люблю агратрэш, а па-другое, увогуле, яны такія былі файныя. Можа, трошкі незграбныя, але нешта было ў іх сваё, роднае і прышпільнае. Добра, пакрытыкавалі Гродно як змаглі, скажыце, калі ласка, акрамя Новай Баравой, можаце яшчэ прыгадаць якія-кольвек раёны, гарады, вёскі, можа быць, дзе добра распрацаваны дызайн? Ой, к сожалению, нет. Именно дизайн-код у нас пока что его нигде не пытаются вводить даже. Никто не видит в нем надобности. Поэтому это только Новая Боровая, в которой я видел, в которой уже вживую можно приехать, посмотреть на то, как это используется, на то, как заставили весь бизнес просто взять и подстроиться. И проблем ни у кого не возникло.
Я не думаю, что там кто-то резко не сможет привлечь к себе клиентов. Наоборот, люди, они просто интуитивно, они уже знают, куда идти. Если им нужен какой-то конкретный магазин, какая-то услуга, то они сами знают. И эти вывески привлечения им совсем не Аднак нужны. я зараз подумала, вось калі казаць пра нейкія зусім буйныя кампаніі, кшталту Бургер Кінг ці Макдональдс, мне здаецца, яны ўсё ж такі свае вывескі не будуць перарабляць, там ні шрифт, ні колер, ні нават памер, як вы думаеце? Нет, я думаю, что будут. Будут, придется. Можно, конечно, пойти на компромисс, допустим, не подстраиваться под какой-то конкретный шрифт. Иногда в некоторых версиях дизайн-кода вводят просто некоторые цвета, допустим, цвета фона может нести не какой-то конкретный цвет, а просто оттенок, один из оттенков. И как раз-таки, используя просто оттенки каких-то цветов, для себя можно потом собрать хорошую вывеску. Я, конечно, не смотрел примеры действительно с такими корпорациями, можно будет посмотреть. Думаю, где-то есть, и где-то они, я думаю, обязаны были подстроиться, но у нас пока еще не видел. І я сапраўды вырашыла пагугліць. Павінны ж быць такія прыклады, і яны сапраўды ёсць. Напэўна, самы яскравы прыклад гэта Denton House у Нью-Йорку. Гэта такі асабняк канца 18 стагоддзя. Ён цалкам пафарбаваны белай фарбай, і там знаходзіцца Макдональдс. Там яны нават адмовіліся ад гэтай сваёй жоўтай літары. Дарэчы, яна сапраўды жоўтая, яна не чырвоная, як вы маглі падумаць. Вялікай жоўтай літары М, і там проста чорным колерам зроблены надпіс «Макдональдс». Такія ж прыклады мы можам знайсці і ў Арызоне, дзе ўвогуле літара М блакітная. І ўвогуле я знайшла гайдлайны, то бок даведнікі, распрацаваныя непасрэдна кампаніяй Макдональдс, як яны могуць упісваць свае фірмовыя літары ў рознае асяроддзе і з рознымі колерамі. Такія ж самыя гайды ёсць і у Бургер Кінга, і амаль ва ўсіх астатніх вялікіх карпарацыях. То бок, калі нейкая кампанія захоча вам адмовіць перарабляць свой шрифт на карысць вашаму дызайн-коду, проста спашліцеся на Бургер Кінг, які так робіць, і карона з ягонай галавы не падае. Окей, то бок, калі рабіць нейкую выснову, як у нас зараз увогуле з дызайн-кодам у Гродно справы суцэльна? По сути, никак. По сути, никак, его нету. Не видно, чтобы была какая-то надобность со стороны администрации. Вот. Ну, естественно, со стороны бизнеса тоже люди начнут немножечко противничать дизайн-коду. Што ж, на такой мінорнай ноце я вымушана сказаць вам дзякуй вялікі спадар Віталій, што сёння зноў згадзіліся са мной паразмаўляць. Спадзяюся, яшчэ пабачымся. Пожалуйста, зовите еще. До встречи. Так, што я даведалася з сённяшняй размовы? Па-першае, ёсць такі вялікі панятак, як брэнд. І ён напраму не звязаны ні з якімі візуальнымі вобразамі, лагатыпамі і слоганамі. Гэта, скажем так, імідж нашага гораду, які маецца ў галовах людзей, якія тут жывуць ці проста завітваюць ад часу да часу як турысты. З брэндам мы можам працаваць. Трошкі яго памяняць, тут узмацніць, і праз гэта мы, па-першае, можам прыцягнуць турыстаў, а па-другое, значна палепшыць жыццё гродзенцаў. Напрыклад, што мы ведаем пра Гродно? Што ён самы еўрапейскі, самы заходні, каралеўскі горад Беларусі. Мы збіраем усе гэтыя канцэпцыі і высвятляем, якая нам болей падабаецца. Ці, можа, робім нейкі мікс з усіх гэтых канцэпцый. І потым пачынаем распрацоўваць усякія рэклямныя піар-штукі суадносна з нашай канцэпцыяй. Напрыклад, вырашылі мы, што Гродно ў першую чаргу каралеўскі горад, і з гэтым мы будзем працаваць. Тады ўсе рэкламныя турыстычныя ролікі так ці інакш будуць прасоўваць ідэю гэтай каралеўскасці. Будуць у нас нейкія паны ды паненкі з каронамі хадзіць, і ўсё будзе такое шыкоўнае і люксавае. Таксама і ўва всякай сацыяльнай рэкляме, і ўва всякіх брэндаваных рэчах будзе назірацца вось гэтая каралеўская лінія. Дызайн, зразумела, гэта частка брэнда, над якой мы працуем. Нам трэба зрабіць адмысловы дызайн для усякіх візуальных элементаў горада. Шыльды, дарэчы, слоўнікі дазваляюць па-беларуску казаць як шыльды, так і вывескі, плакаты, нумары дамоў, усякія інфармацыйныя штукі, усё павінна быць у адзіным стылі. Па-першае, таму што гэта прыгожа. Па-другое, таму што гэта запамінаецца. Ну і гэта зручна.
Добра б, каб гэты дызайн адпавядаў нашай канцэпцыі. Зноў прасоўваем гэтую нашу ідэю, напрыклад, каралеўскасці. Дызайн-код распрасоўвае дызайнер. Ён можа стварыць адмысловы даведнік, дзе будзе напісана, якія шрыфты патрэбна выкарыстоўваць, у якіх колерах, што рабіць, калі немагчыма выкарыстоўваць менавіта тыя колеры, як лагатып можа мадыфікавацца ў залежнасці ад асяроддзя і так далей. Так што я спадзяюся, вам разам са мной стала трошкі больш зразумелыя гэты ўсе маркеталагічна-дызайнерскія піяраўскія паняткі, і вы ведаеце, як павінен выглядаць добры дызайн-код і навошта ён увогуле патрэбны. Вялікі вам дзякуй за праслухоўванне. Стаўце, калі ласка, зорачкі, сардэчкі, усякія астатнія прыемныя адзнакі. Пішыце каментары, калі на вашай пляцоўцы ёсць такая магчымасць. І забывайце падпісвацца на наш падкаст, каб не прапусціць новыя выпускі. Пачуемся. Набывайте поездные билеты на початку